У кожным раёне ёсць адметныя дранікі. У кагосьці дранікі, у кагосьці дзеруны, бабка, у кагосьці кішка, у кагосьці цэпеліны, а ў нас дранік. У Шчучынскім раёне ёсць адметныя заварныя дранікі. Вось наша Алена Васлаўна Лысеня, яна валодае адметным рэцэптам. Ведаеце, наш рэцэпт гатаваўся спакон вякоў для вялікіх сямей. У нашых беларускіх вёсках, у нашых маленькіх хатачках было па 7, па 9 дзяцей. І маці зранку ўставала і заварвала вось гэтыя заварныя дранікі, каб хуценька накарміць усю сям'ю і адправіць мужа ў поле. А вось наша Алена Васлаўна Лысеня, якая пражывае ў аграгарадку Васілішкі, вам раскажа дасканала, як гатуецца гэты дранік. Менавіта гэты рэцэпт мне рассказала моя матуля. Просто рэцэпт. Берется, натирается бульба, пасля она заварваецца кіпнем. Вось это вялікі секрет, чаго она заварваецца. Заварваецца, добавляется кислое молоко, сода, мука, соль. Вот и все. Так что вот такие смачные получаются драники у нас.